Танчылі ўсю ноч да самай раніцы. У Казіміраўцы Падгорадняй трэці раз зладзілі фэст традыцыйных скокаў. Сёлета імпрэза сабрала 150 удзельнікаў, сярод іх нямала замежных гасцей. Вітаў Сіўчык. Полькі, вальсы, факстроты, абэркі ды мазуркі. Мінулай ноччу ў падгарадзенскай Казіміраўцы грымела ад традыцыйных скокаў. Магчымасць зрабіць гэта на тэрыторыі безвізавай гародні, мне падаецца, найлепшы варыянт для ўсіх. І сапраўды, на імпрэзу папрыязджалі госці з памежных Літвы і Польшчы. Я сам уже давно, уже третий год занимаюсь именно фольклорными танцами, и мне очень нравится по всему миру ездить и брать разные идеи. Już ponad 5 lat zajmuję się... Ужо больш за 5 гадоў займаюся беларускай культурай, перадусім танцамі. Вядома, я не магла прапусціць такой імпрэзы. Былі госці і з далейшага замежжа, як, напрыклад, Ігор з Москвы. Гарантируется очень высокое качество, качество в смысле музыки, в смысле танца, потому что это очень важно. Вот это все, оно подкупает, оно заставляет тебя находить время в свои выходные, покупать билеты, приезжать. Ноччу перад сабранымі выступіла 7 музычных калектываў з Беларусі, Латвіі, Польшчы ды Расеі. Слухачам жа адразу патлумачылі: умееш, пачынаеш танчыць, не ўмееш, станавіся ў кола і вучыся. Гэта яшчэ адчуванне каранёў і сваёй традыцыі, адчуванне сваёй зямлі. Хаця я ніколі ў дзяцінстве не танчыла традыцыйныя танцы, і мне гэта вельмі здзіўляе, але заўсёды мне такое адчуванне, што ва мне быў гэты рытм. Адчуць жа такое можна будзе яшчэ не раз. Арганізатары збіраюцца працягваць традыцыю начных танцаў. Вітаўт Сіўчык, Белсат.